Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і нарэшце ад усіх гэтых міжнародных, сусветных, палітычных і ўсіх астатніх падзеяў звяртаемся да сапраўды важных тэмаў культурніцкіх, тэатральных, ну і адпаведна пра незвычайную сусветнага маштабу падзею, якую рыхтуюць для нас нашыя выдатныя купалаўцы, а гэта тыдзень тэатра з вольнымі купалаўцамі. Мы паговорым з акторамі незалежнай тэатральнай групы купалаўцы Сергеем Чубам. Прывітанне, спадар Сергей. Прывітанне. Ну і Олегам Гарбузам. Куды ж без яго? Ну як же ж без яго? Прывітанне. Прывітанне, а што так на слове перад словом акторамі была такая пауза, як бы... Бо там можна было яшчэ пералічыць, Олег, усё, што ты робіш. Да. І там я ж там думаў, можа быць яшчэ, ведаеце, ганаровыя званні пералічыць там. Не, монтировщики з монтировщиками сцены. Да. Продюсерами. Выконваючымі абавязкі СММщикаў, СММщикаў, таргетолагаў. Карацей, это все до нас. Я так разумею, что калі вот кассир, так это вот спадар Олег. Ну так, але грошы у яго вот такая выклікаючая давер выраз твару. Счетовод Сергей. Ну так. Добра, давайте тады ўсё ж таки канкрэтна, раз ужо агучыў асноўную тэму нашай з вами сустрэчы, гэта анонс тыдня тэатра з вольнымі купалаўцамі. Як нарадзілася ідэя? Хто вось гэта ўсё прыдумаў? Ну, калі Олег дазволіць, я распачну усю гэтую гісторыю. Было так. Каласа. У маленькім вузенькім арганізацыйным нашым чаціку мы абмяркоўвалі варыянты рэпертуару, што можна сыграць, у якой колькасці, калі што паставіць, ці можа штосьці паспрабаваць аднавіць. Карацей, абмяркоўвалася ўсё гэта, і пачалі мы трошачкі наперад забегаць. Гэта, я скажу, было напрыканцы жніўня, пачатак верасня. Пачалі мы трошкі закидывать наперад, а што мы можам сыграць там у снежні на Новы год. Ну і мяне трошки панесла наперад, кожны там прапановаў свае варыянты, а мой варыянт зайшоў больш далёка. Я зразумеў, што ёсць сакавік, ёсць 27 сакавіка міжнародны дзень тэатра, і чаму б да гэтай даты не прывязацца і не зрабіць больш насычаную праграму. Всё, гэта я ўкінуў у чат, всё, дзякуй Богу, мяне падтрымалі. Далей гэта все пачало развівацца і вылілася ў рэальную падзею у тэатральным жыцці ў Варшаве, ну, як мінімум для беларусаў. Видите, ну, я разумею, что нават калі размова шла про Беларусь, там вот нешта такое арганізаваць, і то узніклі бы там пытанні арганізацыйныя, як это правесці там у сценах аднаго умоўна купалаўскага тэатра, і топ нейкія пытанні ўзніклі. Эміграцыя. Вот тут не было такого с боку іншых ваших коллег, сяброў, такі, ну ты его думаў. Не, можно, конечно, и пупок развязать. Ну так. Не, ну задумали мы добрую падзею, і так як ёсць ужо досвед правядзення як мінімум папросту спектаклей у Варшаве, ёсць кантакты з драматычным тэатрам, які нам дае пляцоўку в аренду, і таму вырашылі, што гэта магчыма. Так, гэта было вельмі цяжка, але тым не менш мы ж не працуем там адзін Сярожа ці адзін Олег. Ёсць пэўная каманда купалаўцаў, якая супольна разам абмяркоўвае, што трэба зрабіць, і тым часам кожны займаецца сваёй справай. У Олега ёсць свая вялікая зона адказнасці, у мяне свая, там у Валентины Гарцуевай свая, там Зоя Белахвосцік з Гарцуевым штосьці сваё. Кожны робіць, што можа для агульнай справы. Ну і маючы агульныя напрацоўкі ўжо на гэтым поле, так сказать. Ну, вот, дарэчы, я і хацеў сказаць, ён-то як аўтар ідэі зараз адстойвае, расказвае, як это ўсё прыгожа, а у вас якія ўражанні былі, эмоцыі, калі пачулі вось гэтую ідэю? Ну, што аўтар ідэі? Гэта ідэя, якая нарадзілася сярод нас, і гэта ўжо наша ідэя. Бо, у прынцыпе, тое, што мы... Это ўжо не твой зуб, і не мой, да? Это ўжо наш. Рэч у тым, што гэта падзея, которая, ну, была нам неабходная. Бо купалаўцы для, я так разумею, для беларусаў, яны значаць досыць многа. І тое, што
мы загнуліся б, гэта нікому не прынясло карысці. А тое, што мы жывем, дыхаем і нешта яшчэ і спрабуем нешта зрабіць нават такое больш маштабнае, чым проста паказваць спектаклі, но мы ўжо перакрочваем тое, што той свой маленькі памер, бо мы ад пачатку у нас была нейкая падтрымка. Нам давалі фінансаванне на спектаклі вялізныя, там, дзе густанаселеныя. Пазней мы зразумелі, што мы не выцягнем у такім фармаце. І мы пачалі рабіць спектаклі на 3-4 Зоін моноспектакль, которые можна у пракаце... Ну, мы ж жывем, з чаго мы жывем? Мы ж з квіткоў жывем. Мы ж з тых, што людзі купяць, з таго мы раздаем сюды. Мы раздаем за аренду, раздаем камандзе польскай. І што застаецца, то і, як кажуць, таму вось у гэтым выпадку мы вырашылі ўсё-такі, што трэба гэта паспрабаваць, і каб і самім зразумець, што мы жывыя яшчэ, і што мы можам у стане гэта зрабіць. Ну і калі ўдасца, то даказаць, што мы жывыя і ўсім астатнім. Бо гэта тады, я лічу, што гэта будзе значны стымул і для кожнага беларуса, который за намі сочыць, а за намі сочыць так ці інакш амаль усе, бо ведаюць нашу гісторыю, гісторыя, которая, у прынцыпе, гэта адзін калектыў, які узняўся, які давёў до канца тую справу, якую распачалі. Бо, такіх больш, на жаль, таких больш няма насамрэч. Ну, там ужо кропкавыя такія ўзоры з тэатраў, але як калектыў... Просто не тое, што як калектыў менавіта, ніводзін завод, фабрыка не паднялася, нішто. А вось у нас так здарылася. І калі мы загнемся, то гэта нікому не пойдзе на карысць, ніводнаму сумленнаму беларусу не пойдзе на карысць. Гэта будзе толькі вялізны плюс у прапагандонам да таго, што ну вот, глядите, хотели по своему баксу получить его. Чым вы там цяпер займаеце? Ну, вот так і будзе. Ну так, мы займаемся усім, чым прыйдзецца, усім, чым давядзецца. Але тым не менш, мы стараемся зрабіць так, каб мы жылі і каб гэта прыносіла плёны, каб людзі бачылі, каб просто натхняць людзей. Не толькі людзей, але іх саміх сябе ў рэшце рэшт. І сказаць, што мы зможам і зрабіць гэта. Вось, да таго мы ідзем. Хацеў бы трошкі развернуць тое, што казаў Олег пра ідэю. Насамрэч, ідэя, яна была на паверхні. То бок, гэта мог у любы момант сказаць і прапанаваць кожны. Але не гэта галоўнае. Галоўнае тое, што падтрымалі калегі і сказалі аднагалосна, што гэта трэба рабіць. Бо ідэя засталася б ідэяй, калі б ніхто не падхапіў. Таму гэта вельмі важна. І я вельмі рады, што мы такім моцным купалаўскім кулаком рухаемся наперад. Ну, але як гэта ўсё ж таки працуе у вашым канкрэтным прыкладзе? То есть, вот выйшлі, скажем, з ідэяй, там, Сергей ці Олег і ўсе астатні. О, маладзец, клас, рабі. Ці як это? Не, мы уже калі прапаноўвалі, мы ўжо больш-менш, калі Сергей прапаноўваў, мы ўжо больш-менш ведалі схему, і як гэта будзе працаваць. Мы ведаем, што нам трэба прадаць квіткі. І, дарэчы, ўжо, дзякуй Богу, большая палова прададзеная, і колькі мы прадаем 3 тыдні. Я скажу, што мы прадаем амаль 3 тыдні без пару дзён, і калі ў лічбах дакладна за амаль 3 тыдні ад поўных заляў, ад усіх квіткоў, што мы выставілі на продаж, мы прадалі ўжо больш за 60%. Нішто сабе. Дарэчы, я адразу хацеў бы зрабіць такую невялічкую аб'яўку у анонсе, і тут вот на сайце і пад Ютубам ёсць прамая спасылачка на вось такую староначку. Вось, калі ласка, вось такая староначка. Тут пералічаныя усе спектаклі, якія будуць пададзеныя, і вось націскаеце, скажем, на адзін які-небудзь, і у вас тут купіць квіток. Все вельмі просто. Заходите по спасылачцы, выбираете дату, выбираете постановку, якая вам спадабаецца, і набываете квіток. І будзе вам шчасце. Вось, калі ласачка, зараз мне падказвае наш гукаінжынер, што ёсць наўпроставы QR-код. Вот, калі ласка, ёсць QR-код, па якім можна адразу зайсці і набыць квіткі
на спектакль. Калі распісалі, ну ўжо прыйшлі да высновы, што да, трэба рабіць, потым жа ж распісваюцца, што нам трэба зрабіць для того, каб гэтая ідэя здзейснілася. Што самым складаным падавалася на гэты момант? Ну вось Сергей зрабіў тое, што трэба было зрабіць ад самага пачатку. Ён пралічыў, зыходзячы з амаль з таго, колькі будуць каштаваць залі, і ці хопіць нам грошай у прынцыпе раздаць усім. Ну, каб гэта, ну, каб мы, як кажуць, ну, не засталіся вінныя яшчэ пасля таго. Ну, ўсё адно, я скажу ціха па сакрэце, што для мяне самога, я гэта не пісаў у чаце, і мы амаль не размаўлялі на гэтую тэму, але мне было вельмі страшна, я ж не разумеў. Мы звычайна там маглі правесці там 2 спектаклі, напрыклад, на месяц, потым месяц зрабіць перапынак, бо глядач у нас не бясконцы тут у Варшаве, а тут залпам 5 спектакляў, і я не разумеў, як адрэагуе глядач, ці пойдуць людзі. Тым больш частку спектакляў мы ўжо каталі у Варшаве, гэта і Закамерон, які ўжо шмат разоў мы тут сыгралі, і экстрэмісты ўжо прэм'ера прайшла, і ўжо пасля прэм'еры пайгралі. І тым не менш, я вельмі баяўся, але тое, як пайшлі продажы і як глядач пачаў галасаваць за тое, што павінна адбыцца, на дадзены момант я ўжо спакойны, я разумею, што ўсё адбудзецца. І яшчэ немалаважная такая дэталька. Зараз усе, я думаю, у тэме гэтых 1,5% у падатках. Дык вось, у нас гэта спрацавала за той год, нам прыйшла сума ад беларусаў. У вас ужо ёсць свая фундацыя, на якую можна пералічваць? Так. Ёсць, і можна ўбачыць і зараз таксама абвестку мы далі ў сацсетках, але ў тым годзе мы нават не чакалі. Мы гэта зрабілі, як усе, і забыліся, але прыйшла пэўная сума, і я скажу, што гэта і нас падштурхнула актыўна рухацца далей, бо гэтай сумы, калі... Нам хопіць на больш, чым на палову арэнды, скажем так. Ну, з 6 дзён, такіх цвёрдых 4 дні арэнды, гэта нам, можна лічыць, арэндавалі беларусы, за што ўсім вялікі дзякуй. Я коротко патлумачу ўсім нашим гледачам, хто раптам яшчэ не ведае гэтай ўсёй сістэмы. Справа ў тым, што ва ўсіх, хто афіцыйна працуе ў Польшчы, ну, безумоўна, як і ва ўсіх краінах, сплочвае пэўную там суму падаткаў. З гэтай сумы 1,5% яны адлічваюцца на некамерцыйныя НДА, так бы мовіць, фундацыі. Гэтыя грошы ў любым выпадку сыходзяць з вашага агульнага гаманца. Вы іх усё адно плаціце. Іншая справа, што у вас ёсць магчымасць паўплываць на тое, каму гэтыя грошы пойдуць. Ці яны пройдуць просто рандомна, там нейкая там сістэма, якая там сістэма працуе, не ведае, некай НДА гэта пералічыць, ці вы пералічыце, беларусы, сваім, да прыкладу, купалаўцам, ці еўрарадыё, ці яшчэ каму-небудзь, хто таксама працуе на карысць беларускай нашай справы. Таму, калі ласка, будете піт запаўняць гэтыя 1,5%, у вас ёсць магчымасць пералічыць на сваіх, на купалаўцаў. Накіраваць туды, куды вы хочаце. Так, вось так вот коротко было сказано. Давайте больш падрабязна. То есть вы вырашылі усе спектаклі, якія былі створаныя тут, тымі, якія вы можете пахваліцца, ўсё ж таки ўзяць і канцэнтравана прадставіць. Не ўсе. У нас яшчэ ёсць спектаклі, ёсць вялізныя спектаклі. Мы вырашылі так, пакуль што толькі адзін вялікі спектакль. Гэта «Гусі, людзі, лебедзі». Той, у прынцыпе, які быў на пачатку нашага творчага шляху у Польшчы. Адзін з першых мы стварылі. І адзін, я лічу, з самых такіх удалых спектакляў па Бахарэвічы, па «Сабакам Европы». Вось. І ён будзе такім, як кажуць, абразуючым лідарам, ну. 2 дні показываете? 2 дні яго показываем, бо заля у нас маленькая там, ну, там можна прадаваць абмежаваную колькасць квіткоў з гледзяшча пажарных там абмежаванняў. Вось такі.
Ну, по меншай меры там яшчэ месцы нейкія Там застаюцца. вельмі дзіўная сітуацыя. Гусі, людзі, лебедзі будуць 2 дні запар. 27 сакавіка непасрэдна ў дзень тэатра і 28. Дык вось на 28 квіткі амаль скончыліся. Там засталося, можа, якіх 4 штукі. Ну, пятніца, зразумела. А 27 там яшчэ ёсць месцы. Магчымасць. Таму налетай. Не кожны раз такая магчымасць ёсць, бо гэта вельмі вялікі спектакль, і гэта наш шанец і магчымасць сабраць у адным месцы такую колькасць купалаўцаў. Колькі нас там артыстаў? Там 12 ці 11 11 і 12 купалаўцаў адразу. Это вам не 3-4, Ну, як мы тут прывыклі. прычым яшчэ калі да купалаўцаў вот усякія прыхадні прыбіваюцца кшталту Владимира Пугача. Ну, у нас і Стонька Мікола таксама прыбіўся да нас. Мы же это і Пугач, і Стонька, мы так, калі нам чалавек патрэбны, нам як бы мы запрашаем. Ну так, калі пачытаць всякие там СМИ, можна заўважыць, што ўжо Пугача жалезна запісалі ў купалаўцы, все, ён з намі, нармальна, чалавек уліўся, тэлефануе: Сергей, калі наступны спектакль, трэба фарміраваць рэпертуар, графікі, давай, кажы, што. Вось. Володя, прывітанне, дзякуй табе. Дзякуй, Володя. Володя, прывітай. Кстати, Володя сказаў, што, говорит, у новых пастановках, ну вот не гэты, у якім ён задзейнічаны за Камерон, а калі іншыя, казаў, больш не буду, не завіча, не пайду. Не, ён з задавальненнем насамрэч. Калі будзе што-небудзь яшчэ такое вартае увагі Володя прапанаваць, то мы прапануем, вядома. Не, мы тут можем трошки адысці ў бок і сказаць, што супраца з Володей яшчэ не спынілася. Наперадзе і кніжка, якую будзем чытаць за Камерон, і Володя, і я, і Олег кіруе там працэсам. І таксама мы шукаем магчымасць запісаць трэкі з спектакля за Камерон, зрабіць нейкім такім асобным альбомам і таксама даць у сеціва, каб у людзей была магчымасць слухаць. Вось такія ёсць ідэі яшчэ. Так, і той, што спектакль выпушчаны і іграецца, гэта не значыць, што ён памёр. Это акурат значыць, што ён пачаў толькі, што ён жыве. І мы якраз працуем над тым, што каб з'ездзіць і туды, і сюды, і там паказаць яго. Мы ўжо паказвалі і ў Празе на фестывале яго, і ў Берліне паказвалі на прадмове яго. І так што... Вот, дарэчы, з гэтай нагоды і пытанне ад гледача пад нікам Максім. На прадмове была навіна, што, магчыма, купалаўцы паедуць у Шатландыю на фестываль. Ці ёсць навіны наконт гэтага? Гэта, як заўжды, наша балючая кропка, гэта адсутнасць фінансавання, бо запрашэнне мы маем на фрэнч. Што такое фрэнч? Я там быў у Шатландыі ўжо 2 разы. Я ведаю, што гэта такое. Гэта 10 спектакляў кожны дзень. Ты жывеш там 11 дзён, з іх 10 граеш спектаклі штовечар. І ты мусіш мець на гэтыя 11 дзён жытло, на якое мусіш знайсці грошы. Яны таксама шукаюць з ангельскага боку. Наш Джим Дінглі, наш перакладчык. Але, я так разумею, што там цяжка. І там, здаецца, сума без ганарараў штосьці каля 12 000 фунтаў. Такая, для нас гэта непад'ёмна. Гэта на які склад? Вот, колькі чалавек павінна паехаць? Гэта 8 чалавек мусіць ехаць. Здаецца, 8, так. Бо нас 3 акцёры, чалавек, які будзе запускаць цітры, гэта асобны рэжысёр, который прыстасуе там усё, зусім нам дапамагае, святло, гук, і мы хацелі б узяць яшчэ прадюсера, который нам таксама і тлумачыў бы з ангельскай на 8 чалавек. Гэта такая вось, не самая мінімальная, мы можам яшчэ скараціць, але гэта ўжо будзе занадта. Можам і без прадюсера, і можам без чалавека на цітрах ехаць, тады Войтак будзе запускаць наш рэжысёр сам. Але хацелася б, каб ён рабіў сваё, бо яму таксама. Але гэта калі вот размова ідзе пра 3 актораў, гэта пра які спектакль тады ідзе размова? За Камерон? За Камерон. Запрасілі за Камерон менавіта... Я просто подумаў, можа, запрасілі купалаўцаў, а яны самі абіраюць, які спектакль, якую пастаноўку весці з сабой. Не, там перакладчык
знака на ангельскую мову Джим Динглі. Ён зацікаўлены менавіта ў тым, ён прапанаваў Алану Флауэрсу, который заступіў пасля Рычарда Дэмарка гэтую справу кіраваць Фрэнчам. Ён з ім у кантакце, і ён запрапанаваў, і той адгукнуўся, бо ён, мяне ён даўно ведае, ўжо 20 гадоў, страшна сказаць, больше нават. І як бы ён ведае, што мы не прывязем лайна, мы дакладна. Але пакуль што мы у стадыі пошука фінансавання, як бы на гэта, і калі мы знойдзем, то паедзем, я думаю. Не разглядалі, выбачайце, што так троху ў бок, але мне падаецца, сапраўды вельмі важна прадстаўляць купалаўцаў, Беларусь тэатральную на такіх вельмі паважных пляцоўках, і таму гэта вельмі важна. Не думалі над тэмай краўдфандынг з гэтай нагоды аб'явіць? Распачаць, там, сабраць грошы. Гэта, як заўжды, наша балючая тэма. Гэта, так, балючая тэма. Тут можна доўга спрачацца і расказваць, што як. Олег, патлумач, бо ты часцей за ўсё гэта кажаш. Мы так вырашылі ўнутры сябе, ўнутры свайго калектыва, што мы акрамя такіх дуже рэдкіх выпадкаў, як у нас вярнуўся чалавек, прыехаў, мы дапамаглі яму сабраць. Мы ніколі не звяртаемся да людзей з просьбаю пералічыць нам грошы. Бо мы лічым, што пакуль ёсць людзі, которые патрабуюць гэтага больш, чым мы, а у нас ўсё на месцы, дзякуй Богу, там рукі, ногі, галава, і яшчэ ёсць фантазіі, як яшчэ зарабіць. Мы не лічым сябе просто... Мы не можем гэтага рабіць просто фізічна. Калі чалавеку ёсць, у чалавека ёсць жаданне нам дапамагчы, то мы маем спасылкі, але мы самі да гэтага ніколі не заклікаем, і просто мы лічым, што ёсць больш пільныя патрэбы. Гаспадар Олег, розныя ж абсалютна, умоўна кажучы, падыходы, калі ты просто кажаш: ой, дай киньте мне там на жыццё, бо мне нешта там падаецца, там не хапае на хлеб, ці там на аплату жылля, там, ці ёсць там праблемы там на там яшчэ на нешта, тут же ж конкретно на справу, і калі людзі хочуць, то яны падтрымаюць. На справу мы просім пры справе. Мы пакідаем свае QR-ы, калі мы граем спектаклі там унізе. Там мы лічым, што мы можам сказаць людзям, што мы таксама збіраем. Мы збіраем на гэта грошы, тое, што вы пабачыце. У такіх абставінах мы, а так шырока праз медыа мы... Нет, дапамагчы нам можна. У нас ёсць там банкаўскі рахунак, можна туды зрабіць там нейкі перавод сродкаў, можна па QR-кодам прайсці, можна нават падпісацца і стаць там, стала ўжо нейкую там суму пэўную. Але мы гэту інфармацыю не педаліруем, мы гэта давно прагаварылі ўнутры калектыва, бо ёсць больш складаныя сітуацыі, якія патрабуюць грошай. Шмат людзей з'язджае з краіны, прыязджае сюды, і пастаянна нейкія зборы, каб камусьці дапамагчы, і мы б не хацелі з такімі зборамі, не ведаю, перашкаджаць, не ведаю, як гэта сфармуляваць. Немагчыма, не можам мы. Мы просім толькі адно: прыходзьце да нас на спектаклі, купіце квіток. Нам гэтага на дадзены момант будзе і дастаткова. Дарэчы, калі ўжо яны такія ўжо з гонарам хлопцы, то сапраўды можа падысці да гэтага так: заплаціць за квіток, прыйсці, атрымаць задавальненне ад прагляду спектакля, сустрэчы з аднадумцамі, і гэтак далей. Тым больш, што бачыце, як я ўжо казаў, тыдзень тэатру з вольнымі купалаўцамі пачынаецца першым спектаклем 26 сакавіка. До 26 сакавіка у нас яшчэ месяц, больш нават за месяц. А 60% квіткоў ужо раскупленыя. Так што не сядзіце, прыткнуўшыся там до стула. У нас там яшчэ ёсць адна опцыя, сюрпрыз. Ёсць невялічкі нюанс. Як это, толькі уважлівы глядач можа там пакапацца па спасылках і знайсці інфармацыю. І зноў мы гэта не выставляем наперад. Карацей, калі квіток каштуе 100 злотых,
яго можна купіць даражэй. Калі чалавек хоча дапамагчы, ён можа увесці любую суму, напрыклад, там 150 злотых і купіць той квіток. Але мы гэту інфармацыю не педаліруем, яна ёсць, калі хтосьці хоча дапамагчы і можа заплаціць трошки больш, калі ласка, ну, на дадзены момант я зафіксаваў такі толькі адзіны выпадак, шчыра кажучы. Ну, просто трэба паглядзець. Вот я адкрыў, напрыклад, так, спектакль «Мой хлеб» с спадарыняй Белахвосцік, моноспектакль, адкрыў квіток. Ага, і тут ёсць магчымасць просто выбраць, ці гэта звычайны квіток, ці прэміум, ці як, ці это тут, ці не? У гэтым акошку можна памяняць суму і замест там той, якая стаіць, увесці больш. Можна увесці менш, але адразу скажу, гэта не спрацуе. Для хітрацоў. То есть, умоўна кажучы, вось ёсць функцыя экстра за 100 злотых, мы ставім тут нейкую кнопачку, нічого не ставіцца. Трэба выбраць месца. Выбраць спачатку месца, да? І якое там выбіраеце, напрыклад. Оранжевенькая, вот типа вы... там подписано, что гэта за месца вы купляете, і там у гэтае окошко далей потым і уводзіце. Трэба спачатку месца выбраць. Выбираете месца, а потым уводзіце сумму, там, скажем, до 100 дадаеце яшчэ 150 і нормально так атрымліваецца. Добрая реклама. Так мы ў плюс выйдем. Нарэшце. Дарэчы, хацеў бы азначыць, што ўсё ж такі 4 спектакля, 5 дзён, бо гусі, людзі, лебедзі паказваюцца 2 разы, 2 дні. З гэтых 4 спектакляў я бачыў, быў на 3. Шыкоўная, раю просто усім абавязкова наведаць. Слухайте, калі шла размова, там, ну, уже пачалі рыхтавацца да гэтага тыдня, там, вырашаць нейкія пытанні, ці была думка там звярнуцца да каго-небудзь, умоўна кажучы, з палітыкаў, грамадскіх там нейкіх арганізацый, каб яны нейкім чынам падключыліся, паспрыялі? Вядома, мы звярнуліся. Мы ў стадыі чакання. На дадзены момант знаходзімся. Яшчэ ў стадыі, як бы, ну, нам мусяць яшчэ адказаць. Бо адна з нашых ідэяў таксама гэта зрабіць онлайн-трансляцыю ўсяго, што ў нас, усіх нашых падзеяў. Онлайн, то бок запросить профессийную команду, которая з некалькіх аператораў, звукача, которые зняли гук, зняли відэа, і у простым атэры гэта ўсё показаць праз нейкую пляцоўку, якая не была б экстрэмісцкай у адрозненне ад нашага Ютуба, показаць людям, каб яны маглі гэта ўсё убачыць. І, ну, ад пачатку за маленькія, ну, просто за нейкі за еўра, скажем так, просто уваходны квіток купіць, набыць. І вось гэта справа насамрэч досыць затратная, бо на гэта у нас, калі пад гэта мы не знойдзем жывых грошай, то мы просто гэта не пацягнем. І раскажы, Сергей, якая далей у нас была з гэтым ідэя? Не, ну тут рано казаць, што было далей, потому что без фінансавання гэтага ўсяго не будзе. Таму я б все, што сказаў, я б сказаў бы конкретно, што мы чакаем фінансавай падтрымкі. Калі яна ўжо будзе, тады будзем грукацца да вас, Зміцер, каб расказаць большасці, што з гэтым будзе. А пакуль што... Ну, але можна расказаць цяпер пра тое, што ёсць такая задумка. Задумка ёсць, каб убачыў любы беларус у любой краіне. Я думаю, што найперш гэта тычыцца тым беларусам, якія знаходзяцца ў Беларусі і засумаваліся ўжо па сваіх любімых купалаўцаў. Вот мне піша Матахары: купалаўцы, як жа ж нам не хапае вас на зямлі. Дякую. Ну, дзякуй. Калі удасца вось гэта, з гэтым з нашай трансляцыі, мы беларусы нас абавязкова убачаць у Беларусі. Мы вось прысягаем просто, што калі гэта адбудзецца, то просто яны ўбачаць тое, што мы пакажам. Давайте троху пра пляцоўку. Дзе, што, якім чынам будзе ўсё это адбывацца? Ну, мне ўжо цяжка згадаць, якім чынам мы выйшлі на драматычны тэатр,
я ўжо не памятаю як мы туда выйшлі наших рэжысёраў мы з імі ўжо працавалі Спачатку мы працавалі спектакль з Фагнум мы выпусцілі на той пляцоўцы але гэта было як кажуць нічога асабістага толькі бізнес яны прапанавалі мы арендавалі все разышліся а затым калі мы пачалі супрацоўнічаць з Войтакам Урбанскім рэжысёр польскі спектакля за Камерон ужо мы цалкам прыліплі да гэтай сцэны якая знаходзіцца по адресу Алісінска 21 вось прыходзьце цяжка знайсці гэтую пляцоўку колькі людзей уже губляліся по дарозе на пляцоўку таму слухайте ну ва ўсіх людзей ёсць GPS у телефоне прыводзіць з розных бакоў таму я скажу что хутка праз пару тыдняў ужо бліжэй у сакавіку мы зробім такі відэагід як дайсці менавіта да гэтай сцэны а там ужо панаклеім наших афішаў каб было зразумела куды заходзіць ўсё вельмі проста едзеце з цэнтрума да прыкладу на трамвайчыку даязджаеце да прыпынку Дваркова і там прайшліся Господі там нейкіх 200 метров ну так і ёсць не ва ўсіх так атрымліваецца асаблівасць першага разу ну так ходзяць людзі коламі таму лепей прыйсці заўчасна Сергей прапусціў некалькі крокаў я б яшчэ дадаў як мы супрацоўнічалі з гэтым драматычным Вось калі мы зайгралі там з Фагнум яны былі ўражаныя што да нас прыйшло 2 дні запар прыйшла поўная заля і яны хацелі каб мы з імі супрацоўнічалі мы нават пакінулі там свае касцюмы усё пакінулі што ў нас было там захоўвалася але на той час там было папярэдняе кіраўніцтва якое ну вось на жаль хаця яны дэкларавалі нам падтрымку але яны нічога не рабілі і нават многія супрацоўнікі драматычнага тэатра пазней нам расказвалі што яны былі вельмі пакрыўджаныя на сваё кіраўніцтва што яны нам паабяцалі і нічога не зрабілі Вось і калі гэтае кіраўніцтва тэатр пэўны час знаходзіўся без мастацкага кіраўніка пазней прыйшоў Войтак Фаруга туды які таксама абяцаў што нас будзе падтрымліваць але калі тэатр быў без кіраўніка вось у той момант мы і знайшліся і знайшлі гэтую пляцоўку і пачалі з ёю супрацоўнічаць і нам ужо ніхто не перашкаджаў а так як бы на камерцыйных сяброўскіх умовах мы пачалі з імі супрацоўнічаць і працягваем да сяе пары то бок калі б мы просто прыйшлі з боку то нам бы выкацілі кошты яшчэ даражэйшыя яны і так не маленькія я вам скажу сумленна бо ў Варшаве няма нічога задарма ну просто няма гэта ну не Берлін не Парыж не там дзе ёсць ось нейкая прастора і выкарыстоўвай як яе хочаш не на жаль і тут хацелася б стварыць для нас для беларусаў такую вось пляцоўку але гэта таксама фінансаванне за яе давядзецца плаціць але яна нам патрэбная не толькі нам а ўсім і вось на жаль загибаюцца ініцыятывы беларускія вось ці пляцоўкі которые мы мелі і на пляцы Канстытуцыі яшчэ была дадатковая і наша гэтая сцэна хмельная таксама не вытрымала ну вось пакуль што мы мінусуем нашай пляцоўкі мы не дадаем а мінусуем а мы б хацелі дадаць такую которая была б ужо Ну, гэта мы пра гэта марым даўно і шукаем з бюро культуры даўно і яны нам спрыяюць, але, на жаль, нічога пакуль што па некамерцыйных коштах няма. А на камерцыйныя кошты у нас няма грошай. Шчыра кажучы, у нас на некамерцыйныя няма. Я б дадаў, у ўзаемаадносінах з драматычным тэатрам зараз усё вельмі добра. Яны стараюцца насамрэч нам вельмі дапамагчы. І акрамя тых сяброўскіх коштаў на аренду, яны прапанавалі, што у вас там нейкі там тыдзень, нейкі фестываль, дайце нам дадзеныя, мы размесцім у сябе на сайце. Яны размясцілі. Я, шчыра кажучы, так падзяліў на 16, не разумеў для чаго. Але, тым не менш, Олег не бачыць, а я бачу статыстыку па квітках. І ёсць даволі на дадзены момант самы вялікі працэнт у продажах, калі купляюць квіткі палякі.
Я ж бачу Магда, Павел, яшчэ хтосьці, я бачу там іх пошты і бачу, адкуль людзі перайшлі, па якой спасылцы. Дык вось з сайта драматычнага пакупаюць палякі да нас квіткі. Там у нас пазначана, што ад 4-го шэрага. Пазначана, таму я вельмі рады, што ў нас будзе польскі глядач. Гэта таксама адна з мэтаў купалаўцаў не толькі засяроджвацца ўжо на сваіх, а запрашаць і польскага глядача. Тым больш я размаўляў з тымі, хто быў, і тлумачу там, цітры відны толькі там з 4-го рада там па 7-й. А мне чалавек кажа, я сядзела на 3-м радзе, мне не трэба былі цітры, я ўсё цудоўна разумела. Все. Таму, цітры гэта так, лёгкі бонус. Але, гэта бонус. Насамрэч мы прыдумалі, што там былі варыянты у нас 2 экраны па баках, але яны адцягваюць увагу і просто перашкаджаюць глядзець. Таму там ёсць опцыя такая зверху. Плашечка такая висіць. Але яна толькі ад 4-го шэрага. І так, мы там дзесьці пісалі ў нашых пастах, я хацеў бы адзначыць, што акрамя таго, што, можа, вы збіраецеся да нас на спектакль, бярыце з сабою сваіх польскіх сяброў. Кажыце, што ёсць польскія субтытры і прыводзьце да нас. Я думаю, што ім будзе таксама цікава. Так, бо скардзіліся нашы суайчыннікі, што калі б мы ведалі, што будуць тытры, мы б запрасілі яшчэ сваіх сяброў. Вось, можна запрашаць. Для таго, каб ведаць, просто трэба наведаваць часцей беларускія мерапрыемствы. Апошнія некалькі гадоў, і гэта тычыцца не толькі купалаўцаў, а і іншых, яны ўсе даюць тытры, таму што яны разумеюць, што розныя ёсць могуць прыйсці людзі, як палякі, так і якія-небудзь англамоўныя людзі, і таму робяць тытры. З маёй кропкі гледжання гэта просто элементарная павага да краіны, дзе ты знаходзішся. Да цябе можа прыйсці раптам выпадковы глядач польскі, і што ён будзе сядзець рабіць. А так ён ведае, што будуць польскія субтытры. Неважна, на якой мове будзе ісці спектакль. Дарэчы, вось, Сергей, вы ж займаецеся гэтым накірункам у сваіх трупе і бачыце заўсёды, то есть хто купляе квіткі. Это толькі зараз такая вялікая колькасць польскага гледача хоча прыйсці на тэатр, ці на папярэднія паказы таксама прыходзілі? На папярэдніх паказах у нас не было такой маштабнай абвесткі, напрыклад, на польскіх нейкіх сайтах, на сайце драматычнага, напрыклад, тэатра. Яны маглі даць нейкую афішу, маглі не даць, усё гэта было раз на раз не прыходзілася. Але квіткі пакупалі, і я бачыў, што, напрыклад, на 100 месцаў, там 3-4 паляка, я бачу ўжо па прозвішчах, дакладна спадзяюся, куплялі. То бок такі вельмі маленькі адсотак. На дадзены момант я просто зранку адкрываю, як наркаман дрыжашчымі ручкамі эту аплікацыю глянуць, можа там квіткоў накуплялі. І адразу гляджу, а з раніцы ўжо там 4 квіткі з польскага сайта перашлі, людзі набылі. Прыемна. Таму яшчэ раз нагадываю, хто з польскага сайта, а хто з беларускага, вось ёсць спасылачка ў нас, яшчэ раз показываю, як это выглядае, вось так. Заходзім, набываем хуценька квіткі. Хуценька не таму, што трэба, а таму, што можна спазніцца, застацца без квіткоў, без удзелу ў такой выбітнай падзеі. Гусі, людзі, лебедзі. Спектакль паводле Бахарэвіча, Сабакі Еўропы. Закамерон, зразумела, хто хоць троху ў тэме, паводле кнігі Максіма Знака. Экстрэмісты таксама паводле кнігі Тимофеевай Юлі, выдатнай паэтэсы. І трэба, можа быць, адмыслова адзначыць монаспектакль «Спадарыні Зоі». Канешне, лепей ёй бы самой гэта ўсё расказаць, але пакуль мы тут першыя прыйшлі, гэта яе гісторыя цалкам. Яе рэжысёрам выступіў Александр Гарцуеў, і наколькі я ведаю, там трошкі чуў, дачка Зоі, Валентина Гарцуева, даўно штурхала маму, мама, трэба гэта зрабіць, мама, столькі гісторый, мама, столькі матэрыялаў. І карацей, неяк гэта ўсё тронулася з месца,
кніжцы быў напісаны тэкст, мы ўсе пачыталі, вырашылі, што гэта класна можа быць. Потым ужо Зоя Валентиновна попросила мяне заняцца пошукам і рэдакцыяй відэаматэрыялаў, бо шмат чаго пабудавана на відэапраекцыі за яе спінай. Там можна ўбачыць вельмі файныя, выдатныя архіўныя кадры. Ну і да таго ж, хто не ведае, там просто вялізная тэатральная дынастыя, пачынаючы з тых людзей, якія, што называецца, будавалі купалаўскі тэатр. Гэта яе прадзед, дзед, бацька, яна сама, потым дачка. І там вся гэта... 5 пакаленняў. 5 пакаленняў. І вся гэтая пяшчотная гісторыя і з гумарам, і з песнямі, і з вершамі, і з гісторыямі кранальнымі. І ўсё гэта вось ёсць там. І нават там да 20-го года, калі ўжо пайшлі гэтыя падзеі. То бок, не ведаю, як гэта грамотна называецца, там рэтраспектыва такая вялізная. Я б раю схадзіць, калі вам цікава, што такое купалаўскі тэатр, што такое тэатральная дынастія, і ўвогуле сама Зоя Белахвосцік, гэта вельмі кранальна, вельмі пазнавальна, і я не ведаю, толькі самыя цёплыя пачуцці ад гэтага спектакля. З вялікім задавальненнем наведаю, і наколькі я памятаю нашу дамоўленасць, спадарня Зоя напярэдадні вось пачатку тыдня прыйдзе ў студыю Еўрарадыё. Магчыма так, магчыма не збіраецца. Зараз такі час, усе хварэюць, кашляюць нешта, ўжо цяжка загадваць. Спадзяюся, што сустрэча адбудзецца. Спадзяюся, тым больш, што са спадарняй Зояй колькі разоў сустракаліся ў Варшаве на розных культурніцкіх мерапрыемствах і гэтак далей, але ў студыі Еўрарадыё она апошні раз была у Мінску у 20-м годзе на Карла Маркса 15, таму вельмі хочацца, каб яна ўсё ж таки наведала нас і тут. Плошчы Перамогі чаму няма? Гэта ўжо пытанне, скажем так, больш фінансавае. Скажем так, з гэтых раскажу я, бо я больш у гэтых лічбах. Людзі гусі-лебедзі гэта вельмі цяжкі спектакль фінансава. Уся каманда гэта 17 чалавек. Частку гэта 5 ці 6 чалавек трэба весці з іншых гарадоў, а то і краін. І гэта все цягне за сабой выдаткі. І нават сыграць адзін гэты спектакль, ён ужо забірае на сябе там амаль палову ўсіх сродкаў, а мы яшчэ паставілі 2. То бок гэты спектакль забірае на сябе вельмі багата фінансавай увагі, і калі б мы яшчэ паставілі плошчу Перамогі, дзе амаль такая ж колькасць людзей, на адзін больш, здаецца, і нават на адзін больш, мы папросту фінансава не выцягнулі б, мы не смаглі б і нават аплаціць працу артыстам, чаго не хочацца. Можна патлумачыць ось на 3 пальцах. У нас ёсць адзін спектакль, дзе много людей, и 2 спектаклі там, где мало людей. И вось мы с тых 2 спектаклей, где мало людей, бярем сродки, заставшиеся, которые застаются на той, где больше, и калі мы яшчэ адзін сюды дадамо, а нават і 2, то мы просто не потягнем, разумееце? То бок мы гэта таксама ў рэжыме такой спробы рабілі. Калі б у нас мы ведалі, што у нас будзе фінансаванне і што у нас вось нам нехта дапаможа з гэтым, можа, мы даставілі яшчэ вялізных спектакляў, але гэтыя спектаклі, которые заўжды ідуць у мінус. Мы не можам іх закрыць з квіткамі, разумееце? 12 чалавек гэта не 3 выканаўцы. 12 выканаўцаў гэта не 3. Я б трошачки памарыў, я такі аптыміст. Скажем так, гэтая спроба зрабіць умоўны фестываль, умоўны такі тэатральны тыдзень, гэта толькі наш першы крок. Напрыклад, і мне на дадзены момант падаецца, што ён даволі паспяховы, гледзячы, напрыклад, як пакупаюць квіткі. А глядзім далей, будзе наступны год. Чаму нам не зрабіць ужо там тэатральны тыдзень нумар 2? І пад які ўжо можна упэўнена шукаць сродкі, паказваючы людзям, што мы зрабілі першы самі. А тут, калі вы нам паможаце, гэта будзе яшчэ ярчэй і выразней. Там мы ўжо можам тады паказаць і штосьці іншае, бо рыхтуем розныя яшчэ праекты, і чаму не аднавіць, напрыклад, і плошчу Перамогі, ці чаму б не аднавіць там спектакль з Фагнум, які мы сыгралі там 2 разы і адклалі на полку, бо немагчыма зараз яго фінансава таксама выцягнуць і граць. Дзяды ёсць спектакль. Дзяды спектакль. Досыць цікавы. Ёсць палітра спектакляў, якія проста чакаюць свайго часу.
Дюдив тая самая, ну, которой можно показывать. Можем мы еще запросим кого-нибудь, чтобы мы не были у одиноте. О, мне задали такое пытанне. Может быть. Да, что всю коўдру на сябе С тягнете. подвохом. А что это вы, купаловцы, тут объявили таки театральный тыдзень и только одни купаловцы? Вот театральный день с купаловцами. Я пачаў тлумачыць, што ў нас няма сродкаў, што калі ў нас не будзе магчымасцяў там заплаціць заробак, я ўпэўнены, што мы ўсе гэта робім на нейкім энтузіазме, з верай там у нешта лепшае. І там чалавек прысеў. Ён сказаў: а я ж думаў, што вы нейкі там ужо грант асвоілі і толькі вось купалаўцамі. Не, гэта мы робім толькі сваімі сіламі, за свае грошы разлічваем толькі на сябе. І калі ў наступным годзе, напрыклад, хтосьці скажа: вось, купалаўцы, вам трошкі грошай і давайте гэта зробім трошкі шырэй, мы з задавальненнем паклічам яшчэ кагосьці. Тым больш у Варшаве ёсць калектывы, якія працуюць і таксама выпускаюць спектаклі. Ну так, безумоўна. Ну што ж, яшчэ раз нагадаю ўсім, каб не спазніліся, што з 26-го пачнецца тыдзень тэатра з купалаўцамі. Квіткі ёсць у продажы, пакуль ёсць, хацелася падзначыць, таму спяшайцеся. Спасылачка на старонку, праз якую можна зайсці і набыць квіток, ёсць у нашым апісанні. 4 спектаклі. Гэта моноспектакль Зоі Белахвосцік «Мой хлеб», спектакль паводле кнігі Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», «Гусі, людзі, лебедзі», экстрэмісты паводле кнігі Юлі Тимофеевой, ну і спектакль «Зэкамерон» паводле кнігі Максіма Знака. Усе шыкоўныя пастаноўкі, вельмі раю усім паглядзець. І хто баіцца, што вось ізноўку там будуць расказваць пра гэтыя падзеі 20-го года, варушыць гэтую рану, якая можа троху зацягнулася, насамрэч гэта не так. Вельмі ахайна паставіліся шаноўныя госці да пастаноўкі, і бачыш падзеі адлюстравання, але праз смех, праз гумар, праз яшчэ нешта вельмі добра ўспрымаецца. Дзякуй. Мне цяпер пасля такой колькасці рэкламы ад вас цікава паглядзець за эфір, колькі квіткоў набылі. Пальчыкі то ўжо, да, по аплікацыю. Пэўны адсотак, так, Зміцер, гэта для вас. Не, дзякуй. Ты можаш праверыць. Потым, давайте не правакаваць. До конца дойдем. Добра, дзякуй вялікі. Можа, што-небудзь яшчэ самі хацелі б дадаць? Можа, я штосьці не зарыентаваўся, не запытаўся? Спадар Олег? Я ўсё, што хацеў, па ходзе сказаў, здаецца. Ну, у адным з пастоў в Інстаграм мы дакладна напісалі, што гэта будзе вельмі цёплая тэатральная падзея, гэта ўсё будзе па-дамашняму, па-сямейнаму, таму мы рыхтуем такія невялічкія, але ўсё ж такі сюрпрызікі для гледача, які прыйдзе да нас на спектаклі. Таму... Это апроч сюрпрыза, што можна заплаціць больш, чым квіток. Апроч гэтага будуць яшчэ сюрпрызы, таму, калі ласка, прыходзьце, сюрпрызы будуць ужо амаль вось у фае на ўваходзе. А можа, нават у нас будуць якія цікавыя госці? Ну, пабачым. Можа, мы не абмяжоўваемся нічым і нікім, нашы дзверы расчыненыя, купляйце квіткі, прыходзьце, хто хоча. Бачце, спадар Олег хацеў тут спойлернуць, как бы так кажа, но Сергей аказаўся больш такім... Давайте, ўсё будзе ў свой час. Я так... закінуць просто. Ну раптам ідэя такая, можна ж запрасіць, час ёсць яшчэ. Падзея, якую можна смела назваць кульмінацыяй гэтага тэатральнага сезону. Цытата з вашага вот так умоўна прэс-рэліза. І ў прынцыпе я пагаджуся. Таму яшчэ раз набывайце квіткі, абавязкова прыходзьце, абавязкова далучайцеся да гэтай падзеі. Тыдзень тэатра з вольнымі купалаўцамі з 26 па 30 сакавіка. Да сустрэчы. Жыве Беларусь, жывуць купалаўцы. Жыве купалаўскі. Жыве вечна.